Як записываются прапагандысцкія відэо з палітвязнямі, як прымушаюць падпісваць паперы аб супрацы з сілавікамі, як вытрымаць карную псіхіятрыю і як выціскаюць за мяжу. Пра гэта ды іншае мы пагаворым з былой палізняволенай Палінай Шарэндай-Панасюк. Тут Ганна Соус і моя суразмоўца Паліна Шарэнда-Панасюк, якую называюць адным з сімвалаў нязломнасці беларускіх палітвязняў. Паліна, добрый дзень. Добрый день, вітаю вас. Паліна правяла 4 гады за кратамі, ёй некалькі разоў працягвалі тэрмін зняволення, на 270 дзён правяла ў ШИЗА і карцерах. А наша размова адбываецца на наступны дзень пасля таго, як з беларускіх турмаў вызвалілі журналіста беларускай службы радыё Свабода Андрэя Кузнейчыка, амерыканскага грамадзяніна, імя якога не называецца, і шматдзетную маці Алену Маўшук. Праз некаторы час мы запішам інтэрв'ю з Андрэем Кузнейчыкам, цяпер для яго час трошкі прыйсці ў сябе, пабыць з сям'ёй. Паліна, вось вы ўжо каля больш за тыдзень у вольным свеце, як вы сябе адчуваеце? Уражанні, канешне, фантастычныя, і часцяком ловіш сабе на думцы, ці не сон гэта, бо у тых месцах шматкроць паўтараецца сон, што я вольная, што я выйшла, і ўсё роўна, што я мушу кудысьці штосьці бегчы. У меня вось толькі некалькі хвілін, каб з'ехаць, там яшчэ штосьці, але я ўжо вольная. І вось зараз сітуацыя, калі насамрэч вольная, і ўсё роўна вось ці не сон гэта, ці не сон, што я бачу гэтыя сцены, што я бачу неба, што я магу вольна хадзіць, бачыць нармальных людзей не ў форме, размаўляць з людзьмі, якія на адной хвалі са мною. Ну, гэта проста ўсё такое вельмі фантастычнае. А скажыце, ці нейкія турэмныя рэфлексы, якія за гэтыя 4 гады выпрацаваліся, ці яны засталіся, ну, вот, напрыклад, час, калі прачынаецеся, рэакцыя на святло, нейкія звычкі? Абсалютна не, я забараніла сабе прывыкаць, так бы мовіць, набываць нейкія звычкі, і таму што і для сябе, і для тых ворагаў, перад якімі я стаяла, казала. Я казала так, што я не асуджаная, я у палоне, я палітзняволеная, мяне захапілі ў палон, я ваеннапалонная. Вось на працягу ўсіх 4 год я гэта казала, падкрэслівала і катэгарычна на гэтым настойвала. Ну, акрамя таго, што вы палітзняволеная, былая палітзняволеная, цяпер ваеннапалонная, былая ваеннапалонная, незаконна асуджаная, вы цяпер вельмі важная сведка катаванняў, здзекаў, злачынстваў рэжыму ў дачыненні да палітвязняў. І я хачу цягам гэтай размовы дэтальна распытаць вас пра тое, што адбываецца з палітвязнямі на самых розных этапах зняволення. Ну і давайте пачнем не спачатку, а вот з таго, як робяцца прапагандысцкія фільмы з палітвязнямі. Ну, вы рассказывали вот у гэтай прэсавай канферэнцыі, што каб выйсці на волю, палітвязень праходзіць праз катаванні, потым яго прымушаюць напісаць прашэнне аб памілаванні, далей зняцца ў прапагандысцкім фільме і падпісаць паперы аб супрацоўніцтве з сілавікамі. Раскажыце, як здымалася вот тое прапагандысцкае кіно? Ну, гэта была цэлая эпапея з гэтым прапагандысцкім кіно. Напярэдадні мяне пратрымалі цэлы месяц безвылазна ў так званым ШИЗА, і я ўжо зразумела, што гэта не проста так, што да чагосьці рыхтуюць, што гэта спецыяльна ўсё робіцца. І ў размове з начальнікам ІК-24 Дмітріем Курловічем я наўпрост запыталася, што вы ад мяне хочаце, чаго вы дамагаецеся вось гэтымі катаваннямі. І прагучала слова інтэрв'ю. Вось, я зразумела, што трэба хітрасць, не хітрасць, але трэба у такім лабавым сутыкненні з гэтымі катамі, ну, прост, каб не загінуць, трэба проста пайсці на хітрасць. Я пагадзілася на інтэрв'ю. Я ўжо чула, у мяне ўжо былі звесткі, што такія інтэрв'ю рыхтуюцца, што яны здымаюцца, і вось як бы ім важна зняць менавіта такое інтэрв'ю са мной, як з сімвалам такой незломнасці, прынцыповасці паказаць, што вось все, нават так мы дамагліся нават ад такога чалавека, мы перамаглі, перамалолі нават такога чалавека нязломнага. І вось зараз ён дасць інтэрв'ю.
Вось такім чынам. А скажите, а яны вам нейкі сцэнар принеслі, вот это пытанні, якія будуць, ваши адказы, та? Вот што вы павінны казаць? Такога акрэсленага сцэнара не было, яны як бы так, ну, канешне ж, яны падмальвалі, таму што было відавочна, што сцэнар па тым пытанням, якія яны задавалі, было відавочна, што гэта, в прынцыпе, да кожнага палітвязня індывідуальны падход. Ось, калі чалавек там быў журналістам, альбо калі чалавек быў актывістам, адмыслова спецыфічныя пытанні датычныя ягонай дзейнасці. Ось, навадзяючыя, ось, там, назваць пэўныя прозвішчы, назваць, што там рыхтаваў тое альбо тое, такія альбо такія грошы атрымліваў. То бок міты, якія яны зараз, гэтая прапаганда распаўсюджвае, трэба падагнаць тое, што кажа чалавек пад гэтыя міты. Пра фінансаванне, пра не ідэйнасць людзей, якія выйшлі у 2020 годзе, а вось такая сквапнасць, все толькі за грошы і гэтак далей, і гэтак далей. А хто гэта рабіў? Раскажыце, як шмат людзей прысутнічала падчас інтэрв'ю, падчас падрыхтоўкі? Гэта была непасрэдна вось гэта журналістка, так званая, Анастасія Бенедзюсюк. Гэта быў аператар. Мне здаецца, можа быць, я памыляюся, што гэта быў Сыч, бо ён у кадры не прысутнічаў, але калі пазней я ўжо глядзела тэлебачанне, то як бы вельмі падобны чалавек да яго быў. Быў чалавек, які працаваў з тэхнікай, быў прадстаўнік Губопіка, які назваўся Міхаілам. І быў, я ўпэўнена, што гэта быў расеец. Ён адмовіўся прадставіцца, але я ведаю, што па паводзінах, па тым, як ён курыраваў вось гэтую беларускую групу, па ягонай размове пасля, я разумела, што гэта быў расеец. Быў такі цікавы момант, што там жа ж у калоніі камеры на вуліцах, прагляд тэрыторыі. І калі ён выходзіў, ён хуценька апранаў капелюш на галаву, каб не патрапіць, каб ягоны твар не патрапіў на гэтыя камеры. Мяне вось так вот здзівіла, што ці гэта недавер, ён як бы знаходзіцца ў святая святых вось гэтай сістэмы, у эпіцэнтры тэрору. І нават у гэтым эпіцэнтры, дзе ён мусіць пачувацца абсалютна разняволеным, абсалютнай бяспецы, і нават там ён неяк шыфруецца. Вось такі цікавы момант, што альбо не давярае, нават знаходзішся тут, альбо гэта ўжо проста у яго такая звычка, якую ён аўтаматычна рэалізоўвае. А скажыце, калі ласка, колькі часу занялі здымкі? Што вам даводзілася казаць некалькі разоў? Ці яны, можа, вы штосьці сказалі, ім не падабалася, кажуць, нет, скажыце это інакш. Здымкі доўжыліся вельмі доўга, практычна, можна сказаць, што яны амаль што палову дня здымалі, яны здымалі інтэр'еры, бо мяне змясцілі у дэкарацыі, мяне змясцілі ў прыгожай дэкарацыі, бо там, дзе раней я была, там былі жахлівыя ўмовы, там была абваліўшаяся плітка, там был страх і ужас проста. Вось бы з пункту гледжання побытавага, а змясцілі ўжо ў прыгожай дэкарацыі, дзе там быў новенькі рамонт, прыгожая падлога, прыгожая плітачка, все такое прыгожае, новенькае, вось паказаць, як добра, шчасліва жывуць асуджаныя палітвязні. А гэты пакойчык для каго быў? Хто звычайна ў гэтым пакойчыку мог знаходзіцца, дзе вас здымалі? Ці ён проста для такіх дэкаратыўных мэтаў, да? Яны здымалі, гэта была казарма, бо на месцы гэтай калоніі раней была вайсковая частка ракетная. Вось пакінулі гэтыя казармы, дзе там было вялікае памяшканне, спальня, і разбітыя там калідор доўгі, і там дзесьці гардэроб быў, дзесьці там накшталт сталовай, дзесьці там, як гэта называецца, ПВР, у якім тэлевізар стаіць, некалькі такіх функцыйных памяшканняў. Вось яны так троху там здымалі, троху ў іншае месца здымалі. А вас перад гэтым, магчыма, трошкі інакш кармілі, трошкі далі адпачыць, каб вы лепш выглядалі, нанеслі макіяж, магчыма, ці не? Не, адзіны бонус ад гэтага інтэрв'ю тое, што мяне ў гэты дзень вызвалілі ад прымусовай працы. Вось. Я не пайшла, хаця яны пасля і на фабрыцы сюжэт здымалі. Вось, але як бы ад працы я ў гэты дзень была вызваленая.
От паколькі вы не выйшлі пасля гэтага інтэрв'ю і даволі доўга яшчэ былі за кратамі, ну, напэўна, не ўсё зрабілі, што яны патрабавалі сказаць. Ну, так падумалася тым, хто гэта глядзеў. Што вы не сказалі падчас тых здымкаў, чаго яны хацелі? Тут цяжка сказаць, бо я з'яўляюся прадстаўніком еўрапейскай Беларусі, грамадскім каардынатарам рэгіянальным. Вось, і калі я казала, у пэўны момант падышоў гэты прадстаўнік Глубопіка і сказаў, што ну вы же понимаете, што вы должны расказаць пра еўрапейскую Беларусь. Вось, якая яна кепская, які дрэнны Сайнікаў, там, які дрэнны той альбо той. Вось гэтыя такія пытанні яны мяне прымушалі прагаворваць. Яны здымалі вельмі доўга, вельмі шмат, і значная частка таго, што яны знялі, яны як бы не ўвайшло ў гэтае інтэрв'ю. І не ведаю, дзе я меркавала, што, мажліва, гэта будуць яшчэ нейкі там асобнае інтэрв'ю, асобныя яшчэ нейкія нарэзкі будуць стаўлены, нейкія там прапагандысцкія такія іхнія ролікі ці яшчэ штосьці. Такім чынам вось. Вам паказвалі падчас інтэрв'ю відэо з дзецьмі, но вот, як мы мяркуем, оно было зроблена радыё «Свабода», гэта відэо. Можаце згадаць, як гэта было? Ці вот як толькі вы ўпершыню пабачылі, яны гэта знялі, ці гэта ну, нейкія дублі былі? Не, дубляў не было, яны як бы адразу просто на тэлефоне прадэманстравалі гэта відэо. Я, ну, сапраўды я расплакалася, бо ўпершыню за гэтыя гады я пабачыла свайго сына не на здымках, не на фота, а менавіта у жывым, што ён рухаецца, гаворыць, як ён падрос ужо. Гэта з іх боку, я не ведаю, можа гэта быў нейкі такі вось як правакацыя для мяне. Цяжка сказаць. Ну, але яны паказалі альбо правакацыя, альбо наадварот, гэта як міласць, што вось калі ты пайшла на гэта інтэрв'ю, мы даем табе мажлівасць убачыць свайго сына. Я глядзела вот этой фрагменты, першыя ваши словы на вакзале, калі вы прыбылі, вы тады сказалі, што інтэрв'ю было знята, ну это літаральная такая фраза, дакладней, это метафарычная фраза там с ножом у горла там ці з пісталетам у горла. Як бы вот эту цытату вы больш... З пісталетам у патыліцы і з ножом ля горла. І з ножом ля горла. Маглі б вы расшыфраваць гэта? Вось гэта стаіць Глубопікавец, стаіць так званая журналістка, тэхнічны чалавек. І вы гаворыце, ну все, хто глядзелі, разумеюць, што вы гаворыце гэта пад ціскам, што вы гаворыце гэта дзеля таго, каб выйсці. Як вот гэты нож і гэты пісталет, як вы яго адчувалі падчас інтэрв'ю? Нож і пісталет, канешне, гэта метафора, гэта ўвесь той ціск, які на мяне аказваўся на працягу, пачынаючы з 21-го года. То без гэта тэрор нон-стоп 24 гадзіны ў суткі, нон-стоп тэрор. Я не бачыла сонца, я не бачыла паветра. Я сидзела месяцамі просто на голай падлозе, на голых дошках без анічога. І фізічнае катаванне, псіхалагічнае катаванне таксама. Яны дазвалялі сабе рабіць усё, што яны хацелі. Фабрыкавалі вось гэтай містыфікацыі з гэтымі парушэннямі. Просто яны сыпаліся на мяне і сыпаліся, і сыпаліся, і сыпаліся. І ты разумееш пэўны момант, што ім нічога не каштуе цябе знішчыць. Што пастаўлена такая задача знішчыць, і яны будуць проста гэта знішчаць. Гэта іх праца. То есть яны прыходзяць на працу, яны ўстаюць раніцай, гэтыя мужчыны альбо жанчыны, там умываюцца, абдымаюць сваіх дзяцей, там п'юць гарбату, фарбуюцца, апранаюцца і прыходзяць знішчаць чалавека. Галіна, вы кажаце, што вы... На гэта вось такой троху адстранённасцю, на гэта... Ну, это цяжка яшчэ проста прагаварыць усё адразу. Конечно. Якія адчуванні. Вы казалі, што вы потым паглядзелі гэты фільм, там не ўсё ўвайшло. Як адрозніваецца гомельская калёнія, якую паказалі ў гэтым фільме, ад той, у якой вы рэальна сядзелі? Ну, у калоніі па-першае, я амаль што там не была. Увесь час нас трымана у будынку, дзе знаходзіліся камеры ШЗА і ПКТ. У самой калоніі я не бачыла, практычна.
я там могла знаходзіцца, там 3 дні я знаходзішся як бы ў атрадзе на вуліцы, пасля шыза, зноў цябе выпускаюць на нейкія 3 дні, напэўна, каб ты вось вынурнула, ўдыхнула паветра, і зноў ты пагружаешься ў гэта шыза ПКТ. Вось 23 год абсалютны рэкорд па маім утрымліванні ў памяшканнях гэтых. І зразумела якасць гэтых памяшканняў, што гэта проста вось раскоша, калі можна хадзіць. На Антошкіна хадзіць было немажліва, бо там было памяшканне 5 крокаў ты можаш прайсці. Месяцамі ты можаш, усё, што ты можаш прайсці, 5 крокаў. Зад-вперад, і пасля ты проста ўжо сядзіш, ты ўжо у цябе псіхалагічны бар'ер, ты не можаш бачыць гэтыя сцены, ты там вывучыў на іх кожную плямінку, кожную шчылінку, там ты пералічыў усіх павукоў, усю павуцінне. Вось. А у Рэчыцы там проста раскоша, там былі вялікія памяшканні. Цэлых 9 крокаў. Гэта такая раскоша, што можна прайсці цэлых 9 крокаў. Ну, целых 9 крокаў, это колькі метраў? Это колькі метраў? Мне цяжка сказаць, колькі гэта метраў. Але 9 крокаў ты можаш. Ну, мае 9 жаночых крокаў я магла прайсці. 9 на 9 крокаў. І вялікія вокны, бо там быў раней дом, арэштны дом быў, і там засталіся вялізныя вокны, якія, канешне, не адчыняліся, яны былі таксама за такой сеткай рябіцай з маленькімі ячэйкамі. Але праз гэтыя вокны было бачна дрэвы, было бачна сонца, неба. Гэта раскоша была. Зараз гэтага ўжо няма. Бо выйшла пастанова, знайшлі фінансаванне, яны зрабілі рамонт у Дзвюхкосе, і шыза, і ПКТ, гэтыя вокны былі закладзеныя, драўляныя дошкі былі зняты. Я саміх не бачыла, але я ведаю па расповедах людзей. На свае вочы я яшчэ бачыла, як прывезлі літаральна за там у канцы студзеня, за некалькі дзён да таго, як выйшла, прывезлі цэлы грузавік нейкай бітай старой цэглы, як быццам нейкі там стары кароўнік там разбурылі, яна бітая вся, вільготная, там уцвілі гэтая цэгла. Жанчыны сталі ў ланцужок і па руках перадавалі гэтую цэглу цяжкую, складалі. І гэтая цэгла была для таго, каб канчаткова закласці ўсе вокны. І таксама 31 снежня таксама прыехала цэлая фура, якая прывезла новыя краты, новыя нары, новыя сталы ў гэтыя шызо, гэта цяжкое ўсё. 10 жанчын не маглі, ледзьве цягнулі гэты адзін стол, гэтыя краты, як мурашнікі, проста мурашы. Жанчыны-мурашы цягнулі ўсё гэтае цяжкое железа. Всё гэта было ў шыза падрыхтавана. Поліна, я яшчэ хацела запытацца, ці вы ведаеце, як здымалася прапагандысцкае вот такое кіно з іншымі палізняволенымі жанчынамі, з Дашай Лосек, напрыклад? Можа, хтосьці дзяліўся сваімі ўражаннямі, як это адбывалася? Не, я не ведала, я магла толькі пачуць, што дзесьці там вось знялі з табой інтэрв'ю, а мы ведаем, што дзесьці там на Антошкіна, напрыклад, з нейкай дзяўчынай таксама знялі. Пра інтэрв'ю з Лосек я пачула толькі ўжо пасля майго выхаду, што яно было знятае. Так, канешне, я не ведала пра гэта. А вы самі ж тэлевізор глядзіце? Абсалютна інфармацыйны вакуум. Так, а там вы казалі, што вы глядзелі кіно з сабой, а тэлевізор ёсць магчымасць у вас глядзець? Это дзе адбываецца, у нейкім там ленінскім кутку, як это называецца? Там вось гэта, да, накшталт ленінскага кутку, там спецыяльнае памяшканне зробленае, тэлевізор павешаны, і там жанчыны маюць мажлівасць паглядзець там пэўны час гэты тэлевізор. Ну, зразумела, што яны глядзяць пераважна серыялы, такія меладраматычныя. Вось, але позна ўвечары, калі ўжо все там адпраўляюцца спаць, я на некалькі хвілін уключала, каб была мажлівасць паглядзець вось гэтую прапаганду пад выглядам навінаў. Ну, і ускосна як бы меркаваць там, што ўвогуле адбываецца ў свеце і Беларусі. Ну вот і вы, і Даша Лосек, это такія сімвалы. Вы ад самого зняволення вельмі гучна заявлялі пра сваю пазіцыю, што гэта не суд і гэтак далей. Даша была сімвалем жонкі, якая змагалася за мужа.
і ну я так разумею, для прапаганды было вельмі важна запэцкаць гэтыя сімвалы, зламаць вас. Так, Скажыце, ці вот працуе там пэўныя такія людзі псіхолагі, ці як яны называюцца, ну якія могуць з вамі, з Дашай, з іншымі гаварыць пра тое, што ну вот дарма вы змагаліся, навошта вам гэта, вы все страцілі, нікому вы не патрэбны, ніхто пра вас не думае. Ці гэта спрацоўваецца? Гэтым не займаюцца псіхолагі, якія там працуюць. Псіхолагі, тамтэйшыя псіхолагі, это проста жанчыны альбо мужчыны. Ну, яны не вельмі разумеюць, чаго ад іх хочуць. Бо дагэтуль яны мелі справу з жанчынамі простымі, так бы мовіць, звычайнымі крымінальніцамі. А тут прыязджаюць нейкія людзі, якія кажуць зусім іншыя рэчы, і псіхолагі ты самі губляліся. Яны не разумелі, яны проста вось машынальна яны прагаворвалі нейкі тэкст. Я, напрыклад, увогуле адмаўлялася якіх-кольвек размоваў з гэтымі псіхолагамі. Казала, што в услугах психологов не нуждаюсь, меня здесь держит насильственно, я не хочу вообще ни о чем с вами разговаривать. И на этом, так бы мовить, наши гутарки сканчивались. Я не бачила абсолютно ніякай патрэбы для сябе, і ввогуле для мяне гэта было галебна. Яны мяне трымаюць, яны мяне катуюць, і яшчэ нейкі псіхолог абшыцца са мной хоча паразмаўляць. А в чым? А хто тады вам казаў пра тое, што вот это все дарма, што ну, хто гэтым займаўся? Гэта казалі людзі, якія канкрэтна займаюцца катаваннем палітзняволеных. Распрацоўваць графік парушэнняў, распрацоўваць графік містыфікацыі вось гэтых артыкулаў 411 альбо іншых. Гэта аператыўныя работнікі. А як часта адбываюцца такія гутаркі, наколькі яны абавязковыя? Ну, яны чымсьці абавязковыя для іх, бо ад іх як бы патрабуюць, каб пэўны чалавек даў пэўныя паперы. Вось, а каб гэты чалавек даў патрэбныя паперы, прагаварыў патрэбны тэкст, гэта ўсё дамагаецца выключна катаваннямі. Ну, я хацела яшчэ пагаварыць пра вельмі важную рэч, пра якую вы казалі пра прэсавыя канферэнцыі. На прэсавай канферэнцыі, як вас змушалі падпісваць паперу аб супрацы з сілавікамі, і выглядае, што гэта масавая практыка. Якія аргументы вам высоўвалі? Як вам гэта прапаноўвалі? Раскажыце, калі ласка. Гэта не была прапанова. Гэта гучала так, што вось вы выходзіце, бо мы не паспяваем, вы ж самі разумееце, што мы ўжо не паспяваем вам сфабрыкаваць 411 артыкул, бо, напрыклад, калі яны раней фабрыкавалі, гэта патрэбны пэўны час. Вось у 23-м годзе, 24-м, ім спатрэбілася 2,5 месяцы фармальных вось гэтых пратрымаць мяне ў ШЗА, у ПКТ, на гэта ім спатрэбілася 2,5 месяца з 5. І вось той месяц, які мне заставаўся, ужо з 24 на 25 год, фармальна яны не паспявалі зрабіць гэты 411 артыкул. І была у нас такая размова, што я кажу, вы не паспяваеце зрабіць гэты артыкул, а нішто не замінае вам замест шматразовых фальсіфікацый зрабіць аднаразовую фальсіфікацыю, там напала я на кагосьці з вашых, там яшчэ штосьці кагосьці пакрыўдзіла. Яны кажуць, канешне, вось, але даюць разумець, што ўжо все, вось, выбары, таму што выбары прызначаны на студзень, так званыя выбары, вы выходзіце. А калі б яны былі прызначаны на сакавік, вы б не выйшлі. Ось. І між іншым, вы падпісваеце паперу. Паліна, вот я вы просто вас... падпісваеце паперу, мімаходам, як бы. То бок даецца зразумець, што каб канчаткова выйсці, я можу падпісаць гэтую паперу. Каб не было вось гэтых нейкіх іншых фальсіфікацый. Вот я думаю, што яны вельмі добра уяўлялі, хто вы, ваш характар, ваш псіхалагічны партрэт вывучылі. Яны мусілі разумець, што калі вы выйдзеце, вы маўчаць не будзеце. І што вы можаце і пра гэта ў тым ліку расказаць. Як вы думаеце, чаму, ведаючы гэта, яны не сталі больш працягваць тэрміны і далі магчымасць фактычна вам выехаць? У шмат чым, я думаю, што гэта быў вынік усё ж такі вось сукупнай працы тых людзей, якія за мяне змагаліся. Гэта і мой муж, гэта і журналісты.
гэтыя дыпламаты еўрапейскія. Я ведаю, што гэтыя намаганні прыкладаліся, і ўрэшце рэшт яны далі нейкі выгляд, далі нейкі вынік. Вось, і было прынятае рашэнне, што адпусціць мяне ім будзе цяпер больш выгода, чымсьці працягваць мяне трымаць, чымсьці будзе працягвацца на іх вось гэты нейкі ціск. Я мяркую, што гэта так. Ну і не выключаю, што з ней мажліва у нейкай ступені яны нават паверылі, што я сапраўды гатовая з імі супрацоўнічаць. Як думаеце, што зараз яны думаюць? У пэўнай ступені яны маглі паверылі. А што цяпер яны думаюць, як вы думаеце? Я нават не хачу думаць, што яны думаюць, але яны думаюць, што нецэнзурныя выразы, скажем. Не разлішылі, так? Так, што, ну да, што не тое, што я іх перайграла, але што, ну, сарвалася, скажем так, з крючка. То есть, я так разумею, што іх былі планы проста на маё выйсце з калоніі, што вось калі я выхажу, там ужо былі зусім іншыя планы адносна мяне. Бо была падпісана, яшчэ была, так бы мовіць, пастаўлена ўмова, што я падпісваю гэтую паперу ў губопіку, то бок на вонкі я ўжо мушу там нешта рабіць тое, што яны будуць патрабаваць. Можете расказаць пра той ціск, які адбываўся, калі вас вазілі ў навінкі? Як адбываецца ціск на палітвязня праз карную псіхіятрыю? Многія палітвязні праз гэтыя вымушаныя праходзяць. Чалавек, у прынцыпе, праходзіць все тое, што яны робяцца звычайнымі крымінальнікамі. Гэта ўмовы такія самыя амаль як у СІЗА, то бок гэта палата, камера, без анічога камера. Табе туды не даюць нічога, ані грэбняшка расчасацца, ніякай касметыкі, стаіць толькі ложак. Ты можаш мець пры сабе туалетную паперу, стаіць ведро, у якое, так бы мовіць, пры патрэбе трэба выкарыстаць. І ўсё, і ты круглыя суткі знаходзішся ў гэтай камеры. Зразумела, што з боку медычнага персанала не такое, скажем так, зневажальнае і здзеклівае стаўленне, як гэта ў гэтых турэмных умовах, але санітары вельмі грубыя, вельмі хамскія. Вось, ну і адпаведна вельмі жорсткае стаўленне з боку міліцыі, якая там знаходзіцца. Там проста вельмі грэблівае стаўленне. Калі мяне, ну гэта і ў размовах, і ў іх паводзінах, цябе прымушаюць ісці па калідоры, рукі за спіну, там вочы ў падлогу, прапануецца пранаць на вуліцы нейкія пачварныя лахманы. Толькі ты паспяваеш выйсці на вуліцу, толькі ты ўдыхаеш паветра, сонца на 5 хвілінак ўжо назад. Калі ты пачынаеш абурацца, штосьці, все, мы цябе забараняем на вуліцу. Першы раз, калі я прыехала ў навінкі, я адмовілася рабіць пэўныя іх патрабаванні здзекліва. Я не хадзіла рукі за спіну, я там яшчэ штосьці адмаўлялася, абуралася тым, што мала часу на вуліцу. І яны мяне проста перасталі вадзіць на вуліцу. 2 тыдні я правяла, не выходзячы на вуліцу. Іншыя людзі, якія былі са мной, яны выходзілі, а мяне проста вось... Я пайшла супраць іх, не пагладзіла іх па шорцы, не это... І яны проста перасталі выводзіць мяне на вуліцу. Знаходзішся 2 тыдні ў навідках, улічыць, што там в акно амаль што не адчыняецца, амаль што няма свежага паветру, а гэта яшчэ была зіма, грэлі батарэі, была страшная духата ў камеры. 2 тыдні я не была на вуліцы ўвогуле. Паліна, вот зараз вы... Нешчасных 5 хвілінак, на якія не выводзілі. Зараз шмат журналістаў просяць вас аб інтэрв'ю, вы будзеце это расказваць, але вельмі важна, каб все, што вы перажылі, было задакументавана, было, ну, вот, недзе, каб засталося не толькі на відэо. Як вы думаеце, ці вы, можа, напішаце кнігу, ці вы нейкім іншым спосабам вот, дакументуеце все, што вы перажылі, каб гэта, ну, выніку магло стаць і падставай для будучага суду? Так, зараз яшчэ цяжка, бо зараз нават нейкая такая псіхалагічная блакада стаіць усё, што ўзгадваецца. Я думаю, што успаміны, яны проста будуць складацца, сістэматызавацца паступова.
Я буду гэта все занатоўваць. У мяне ёсць планы, якімі сродкамі гэта рабіць, і все гэта будзе. Кніжак, канешне, будзе тысячы людзей праз гэта прыйшлі. І тысячы мемуараў будзе. І гэта все трэба рабіць, канешне. Я спадзяюся, што людзі не будуць баяцца гэтага рабіць. Я заклікаю ўсіх пакідаць гэтыя свае ўспаміны, гэта занатоўваць не для таго, каб запалохаць, не для таго, а для таго, каб гэта не паўтарылася. Бо гэта немажліва і нельга цярпець, і немажліва гэта дараваць. Паліна, дзякуй вялікі, што вы знайшлі час і прыйшлі на свабоду, прыйшлі, расказалі пра все тое, што вы перажылі. Это не першае, это першае наше інтэрв'ю з вами па вызваленні, але не апошняе. Мы яшчэ будзем звяртацца да вас па інтэрв'ю. Дзякуй вам вялікі. Гэта была былая палізняволеная Паліна Шарэнда-Панасюк. Я Ганна Соусь развітваюся з вами. Заставайцеся ў бяспецы і са свабодай.